Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Сёння паглядзім на рэліз Space Marine 2, высокаацэнены хіт для PlayStation Astro Bot і, як заўсёды, цікавыя рэлізы тыдня. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! 9 верасня ў панядзелак у агульны доступ выйшла Warhammer 40 000 Space Marine 2. 5 числа ў яе пачалі гуляць гаспадары больш дарагіх версій Gold і Ultra, падняўшы пікавы онлайн да амаль 135 000 гульцоў. Такі паказчык лічыцца найбольшым для праектаў серыі баявых молатаў. Большасць журналістаў назвалі Space Marine 2 выдатным шутарам ад трэцяй асобы, які сапраўды спадабаецца прыхільнікам жанру і асабліва фанатам сусвету Warhammer 40 000. Гульня прапануе ўсё для таго, каб падарыць некалькі займальных гадзін праходжання, люты экшн, змрочны сеттынг, неймаверны саундтрэк і выдатны сюжэт. Многія глядальнікі назвалі Space Marine 2 удалым і лагічным сіквелам. Распрацоўшчыкі пастараліся палепшыць кожны аспект першай часткі, зрабіўшы больш упор на геймплей. У цэлым у іх гэта атрымалася, хоць аўтар выдання ПК Геймер прызнаўся, што зайшоў у арыгінальную Space Marine пасля праходжання другой і бітвы там яму спадабаліся больш. Іншыя кажуць, што гульня стварае добрае ўражанне на пачатку, але хутка прыядаецца і робіцца аднастайнай. Не абышлося і без тэхнічных пытанняў і багаў. Так што гульня пакутуе ад класічных для сучасных праектаў праблем. У Space Marine 2 будзе і мультиплеер, як кааператыўны, так і спаборніцкі. Праходзіць гульню вы будзеце з двума паплечнікамі, якімі на выбар кіруе ці штучнік, ці вашыя сябры. Гульня выйшла на асноўных платформах, даступна ў Беларусі за $45, Польшча 210 злотых. 6 верасня выйшаў эксклюзіўны для PlayStation 5 платформер Astro Bot. Ён ужо атрымаў захопленыя водгукі крытыкаў і стаў самай высокаацэненай гульнёй па адзнаках профільнай прэсы. Услед за СМІ добра ацанілі Astro Bot і ў Digital Foundry, вядомых прафесіяналаў па прадукцыйнасці гульняў. Эксперт назваў навінку практычна бездакорнай і ультра адпаліраванай, параіўшы яе кожнаму геймеру. Цытата ад журналіста Еўрагеймер. На працягу ўсяго праходжання Astro Bot прыйдзецца наведаць мноства разнастайных лакацый і скарыстацца вялікай колькасцю гаджетаў. Паглыбленню спрыяла выкарыстанне асаблівасцяў кантролера DualSense. Падчас праходжання трэба нахіляць прыладу, дзьмуць у яе і не толькі. Плаўнасць кіравання не дацягвае да дасканалага майстэрства Марыё, але задае вельмі высокую планку. Канец цытаты. Astro Bot — гэта 3D-платформер, дзе гулец кіруе маленькім робатам. Праект насычаны дзясяткамі адсылак да гульнявых эксклюзіваў Sony і не толькі. Было анансаванае падобнае на GTA шаленства Deliver at All Costs. Экшн з выглядам зверху аб кур'еры ў ЗША ў 1959 годзе, што даставляе грузы самымі вар'яцкімі спосабамі. Як заявілі самі стваральнікі, сюжэт развіваецца ў эпоху рок-н-ролу і страху перад ядзерным апакаліпсісам. Гульцы возьмуць на сябе ролю Уінстона Грына, які валодае выбухным характарам і таямнічым мінулым. Яму трэба дастаўляць разнастайныя грузы і хавацца ад пераследу. Адной з галоўных асаблівасцяў навінкі стала сістэма разбурэнняў. Пратаганіст на сваім аўтамабілі можа зносіць мінакоў, іншых вадзіцеляў і нават будынкі. У трэйлеры ён літаральна разбурае цэлую кавярню. Акрамя таго, кожная місія будзе ўтрымліваць унікальныя умовы. Дастаўку падчас метэарытнага дажджу, абвалу камянёў і да таго падобнае. А яшчэ на дзёрзкія дзеянні гульца могуць адрэагаваць і жыхары горада. У гульні будзе сюжэт, які складаецца з 3 актаў. Па словах стваральнікаў, паступова герой будзе ўсё глыбей апускацца ў бездань вар'яцтва. Навінку ствараюць для асноўных платформ, дакладную дату рэліза пакуль што не абвясцілі. Старонка Steam у Беларусі даступна. Цікавы ролевы дэтэктыў Kill the Shadow, пра які мы ўжо згадвалі ў відзіку, абзавёўся яшчэ адным відэа. Студыя Shadowlight Sanctuary паказала геймплей і візуальны стыль гульні, які спалучае 2D персанажаў і 3D лакацыі. Падзеі гульні разгорнуцца ў змрочным пасляваенным горадзе Darkwater. Галоўны герой, дэтэктыў Агуан, павінен раскрыць разнастайныя злачынствы, знікненне чалавека, раптоўную смерць, з'яўленне канечнасцяў у каналізацыі. З ім разам падарожнічае цень, істота, што ўмее чытаць памяць. Гульня прапануе нелінейныя расследаванні, можна ўгаворваць, падкупляць ці проста збіваць падазраваных. Лёс галоўнага злыдня таксама ў вашых руках.
Магчымасці нашага агента залежаць ад 3 характарыстык: сілы, духу і прывабнасці. Апроч усяго іншага, аўтары абяцаюць каларытных персанажаў, энергічную дзяўчынку з камерай, элегантную місіс Руан, балбатлівага падшыванца і іншых. Вам дазволяць паляпшаць адносіны з людзьмі, якія вам сімпатычныя. Kill the Shadow запусціцца на ПК ў канцы 2024. Старонка Steam, як і дэмка, даступны ў Беларусі. У наяўнасці англійская і кітайская мовы. Low Budget Repairs – сімулятар кепскага ремонту, як можна нават зразумець з назвы. Вельмі кепскага ремонту. Праўда, яе ўжо паспелі перайменаваць у майстар-сімулятар. Фармальна вы становіцеся ўладальнікам маленькага бізнесу ў Польшчы 90-х і займаецеся бюджэтным ремонтам. Усё ў фарбе, праёмы ў вокнах закладваюцца цэглай, але затое можна папіваць піўцо. Не праца, а мара. Калі верыць апісанню, у гульні трэба будзе рамантаваць розныя памяшканні і непаладкі, ратаваць затопленую ванную ці праводзіць поўную рэновацыю кватэры, хадзіць у будаўнічую краму, зразумела, максімальна эканоміць, бо грошы ад заказчыка ўжо належаць вам. Разводзіць фарбу, ляпіць плітку без узроўню, выкідаць канапы праз акно і гэтак далей. Адзначу толькі, што большая частка відэа, якое завірусілася ў інтэрнэце, выглядае як пастаноўка і, імаверна, далёка не ўсё мы ўбачым у фінальным геймплеі. Акрамя сімулятара рамонту, каманда таксама займаецца сімулятарам аднаўлення гадзіннікаў Watch Restoration, але там ужо ўсё сур'ёзна, без камедыйнага эфекту. Майстар-сімулятар некалі выйдзе на ПК, старонка Steam у Беларусі даступна. Пяройдзем да рэлізаў тыдня. Аўтары Satisfactory аб'явілі, што гульня пакіне ранні доступ, і там нарэшце можна будзе змываць у туалетах. Паклады рэсурсаў па ўсім свеце дададзены, прыбраны або зменены, каб перабалансаваць гульню. Кошты чарцяжоў і даследаванняў зменены, каб згладзіць пераходы паміж фазамі і ўзроўнямі, асабліва на позніх этапах. Таксама стане менш праблем з электрычнасцю. У Satisfactory 1.0 плануюцца і іншыя больш радыкальныя змены. Удзельнікі закрытага бета-тэсту пакідаюць вельмі станоўчыя водгукі пра гэты сімулятар будавання фабрык, даследавання свету і нават баёў. Гульня мяняла платформы, была эксклюзівам у Epic Games яшчэ ў 2020 годзе, так што даўгабуд гэта не толькі пра яе геймплей. Рэліз Satisfactory адбудзецца 10 верасня на ПК. Старонка Steam даступна ў Беларусі за $18,5. Польшча 185 злотых. Towerborn перажыў апакаліпсіс. Людзі пачуваюцца ў бяспецы толькі за сценамі старажытнага горада, а вылазкі вонкі могуць дазволіць сабе толькі магутныя героі, адным з якіх і стане наш гулец. Геймплей засяроджаны на бітвах з разнастайнымі монстрамі, якія жывуць у гэтым фэнтэзійным сусвеце. Акрамя радавых сапернікаў давядзецца мець справу з босамі, якія сапраўды не будуць хлопчыкамі для біцця. Кожны персанаж можа выклікаць спецыяльнага духа Умбра, каб атрымаць доступ да новых уменняў, заклёнаў і баявых прыёмаў. Адправіцца ў прыгоду можна будзе як у адзіночку, так і ў кааператыве да 4 чалавек. Экшн-прыгода ад аўтараў The Banner Saga выходзіць у ранні доступ на ПК і Xbox 10 верасня у аўторак. Старонка Steam у Беларусі недаступна. Польшча 100 злотых. У наяўнасці толькі англійская мова. Ваш персанаж уцякае ад вайны, што бушуе на родным кантыненце. У новыя землі, каб пачаць жыццё з чыстага ліста. Па словах аўтараў, кожны зможа знайсці сабе занятак па гусце, весці хатнюю гаспадарку, займаючыся фермерствам і прадаючы вырашчаныя прадукты на мясцовым рынку. Або адправіцца ў небяспечнае і поўнае прыгод падарожжа, у якім давядзецца не раз дастаць верны меч з ножнаў. Свет Мефвуд існуе па ўласных законах і ўвесь час генерыруе новыя падзеі. Кожны персанаж жыве па ўласным распарадку дня і валодае унікальнай гісторыяй свайго жыцця. З NPC можна будаваць адносіны, а ў будучых абнаўленнях распрацоўшчыкі абяцаюць дадаць механіку стварэння сям'і. Ёсць невялікія элементы выжывача, трэба абараняцца ад холаду і хвароб. Сімулятар жыцця ў казачным сярэдневяков'і выходзіць на ПК, у тым ліку ў Беларусі 11 верасня у сераду. У наяўнасці дэмка і англійская мова. Месцам дзеяння новага аўтасімулятара Test Drive Unlimited Solar Crown стане востраў Ганконг, узноўлены распрацоўшчыкамі ў маштабе 1:1. Агульная працягласць дарог складае больш за 500 кіламетраў, прычым ганяць можна нават па пляжах і лясах.
Сюжет присвечаны супрацьстаянню дзвюх вулічных груповак Стрыц і Шарпс. Гулец уступае ў адзін з кланаў і паляпшае сваю рэпутацыю ў ім. Як бывае з гэтай серыі, Test Drive Unlimited стане гісторыяй не толькі пра гонкі, але і пра шыкоўнае жыццё. Вас чакаюць закрытыя VIP-вечарынкі, дарагія рэстараны, элітная нерухомасць. Ёсць магчымасць пагуляць у сваёй кватэры з выглядам ад першай асобы. Ну і, канешне ж, вядома, машыны прэміум-класа, у тым ліку Феррары, Ламбаргіні і Бугаці. Усяго даступна некалькі дзясяткаў аўтамабіляў вядомых марак з падрабязнай прапрацоўкай кожнай мадэлі і шырокімі магчымасцямі кастамізацыі. Чарговая частка вядомай гоначнай серыі выходзіць 12 верасня на асноўных платформах. Беларусь $25, Польшча $180 злотых. На гэтым усё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся з намі сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі. Сардэчна запрашаем у Telegram і TikTok ад канала Відзік. Ад усяго сэрца дзякую ўсім спонсарам з Патрэону і YouTube канала Рудзі, які зарабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная, тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова. Праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!